14 мая споўнілася 94 гады самому старэйшаму каталіцкаму святару Беларусі, мар'яніну ксяндзу Юзафу Пятушка. Айцец Юзаф быў адным з заснавальнікаў Жодзінскай парафіі ў 1992 годзе. І з таго часу неразрыўна звязаў свой лёс не толькі з барысаўскім касцёлам, дзе ён служыў, але і з жодзінскімі католікамі. Усе, хто хоць аднойчы пазнаёміўся з айцом, адразу адчулі яго сардэчнасць і павагу да людзей любога ўзросту. Таму і сёння тэлефон не змаўкае ад віншаванняў. На кожнай імшы парафіяне моляцца аб здароўі для айца Юзафа і жадаюць доўгіх год жыцця. Справді, дзякую айцу Юзафу. Ведаеце, мне ж давялося папрацаваць і ў Барысаве, і яшчэ з отцом Юзафом таксама, ну і тут ужо ў Жодзіне. І ведаеце, мы заўсёды паміж сабой, браты мар'яне, калі размаўлялі, мы проста ўзгадывалі просты факт. Отец Юзаф прыехаў сюды ва ўзросце, калі нармальна ўжо все ідуць на пенсію. Отцу Юзафу было каля 60 гадоў, калі ён згадзіўся прыехаць сюды на Беларусь. І тут пачаць, можна сказаць, з нуля. І Барысаў, і Жодзіна, тут нічога нідзе не было. Ну, Барысаве быў касцёл стары, да? Ось. І, ведаеце, працуючы, асабліва ў Барысаве, я з гэтым, нават я сустракаўся, калі людзі прыходзілі, ввогуле, нібыта, здаецца, людзі з вуліцы і казалі: «А меня похрестил ксёндз Юзаф, я хочу ходить в костел». Прошло уже там 15 годов, а гэта спрацоўвала. Да? Таму я думаю, што гэта дзякуючы таму сэрцу, пра якое гаспадар Канстанцін казаў, і за гэтае сэрца вялікі дзякуй Богу і отцу Юзафу, што отец Юзаф сваё сэрца учыніў сэрцам Бога і праз сваё жыццё, праз сваё служэнне змог паказаць шмат каму з нас, з парафіянаў, дарогу да Бога. Вялікі дзякуй. А для нас, для братоў мар'янаў, гэта заўсёды прыклад такога святарскага служэння. Ведаеце, у нас за отцом Юзафом хіба што толькі отец Чэслаў. Вялікая адлегласць. Мы сябе яшчэ лічым вельмі маладымі, але як прыклад, як вось такі, мы заўсёды кажам, отец Юзаф — гэта наш патрыярх мар'янскі. І мы таму таксама яму удзячны за прыклад вось такога святарства, якога ад яго вучымся. Вялікі дзякуй.